Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сержук, вітаю цябе у апошні раз у гэтым тэлевізійным сезоне як слухача курсаў. Як слухача курсу. Так, слухача курсу па гісторыі Віцебска і не толькі Віцебска. Так, сапраўды, сёння чацвер, і ўжо нашыя курсы падышлі да свайго завяршэння. Будем глядзець, можа, яшчэ ў наступным сезоне яны і працягнуцца. Не, ну гісторыя ж у нас вялікая, так? Конечно, бясконцая, можна сказаць. Так, а сёння у нас ужо чэрвень, і гэта значыць, што краіна рыхтуецца святкаваць вызваленне Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, гадавіну. Вось, і да гэтага таксама будзе прысвечаны наш эфір, да вызвалення Віцебска, вось пра ўсё гэта будзем сёння... І пра захаванне вайсковай спадчыны. Пачнем з афішы, а ўжо потым да нашых вядомых гасцей. Вядомых гасцей, так. Золотое кольцо Витебска-Двина приглашает на выставку репродукций картин Саши Путря «Рисунки одной короткой жизни». Художнице вундеркинду было суждено прожить всего 11 лет, за которые она успела создать более 2000 работ, 46 альбомов с рисунками, шаржами и стихами. Выставка открыта с 10:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку Сава Севко, фотограф Любчанского края. В коллекции собрано более 600 портретов жителей Любчи и окружающих деревень. На выставке представлены желатино-серебряные отпечатки с фото негативов Севко. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мелодраму в 2 действиях «Бабочка, бабочка». Эда, немолодая, но еще красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши, живет одиноко. Каждый вечер она ждет гостей, но никто не приходит, телефон молчит. Но однажды происходит событие, которое заставляет ее вспомнить о прошлом. Начало в 19:00. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. І адразу будзем прадстаўляць нашых гасцей, хаця яны вам ужо і так даўным-даўно вядомыя. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, Мікалай Півавар, кандыдат гістарычных навук, дацэнт і настаўнік Віцебскага кадэцкага вучылішча. Але ж ёсць у нас яшчэ такі бравы малады чалавек, які сядзіць такі суворы, амаль не усміхаецца. Гэта Андрэй Мельнікаў, старшы віцэ-сержант Віцебскага кадэцкага вучылішча. Правільна званне? Так сказаў. Ну, мы ўжо акрэслілі тэму, так, гэта вызваленне Віцебскай Беларусі ад нямецкіх фашысцкіх захопнікаў. Вось да чаго, ну, з чым мы падышлі да 75-годдзя? Ну, в першую чаргу хацелася б ўсё ж таки звярнуць увагу, што мы сёння будзем не пра вызваленне казаць, мы больш будзем казаць пра тое, што пра праблему увекавечання, тое, што нам засталося, таму што праблема насамрэч вельмі шырока і пра яе шмат можна казаць. Але мы любім апеляваць, напрыклад, такім паняццем, што ў нас загінуў кожны трэці. Гэта сапраўды, калі паглядзець на тыя лічбы, якія ёсць, яно прыкладна амаль так. Лічбы велізарныя, лічбы жудасныя. З другога боку у нас ёсць і другая праблема, таму што на Беларусі гінулі не толькі жыхары Беларусі, не толькі мясцовае насельніцтва ці тыя людзі, якія пайшлі ў войска і не вярнуліся. На Беларусі, вызваляючы ізноў ж такі нашу тэрыторыю, загінула шмат грамадзян усяго Савецкага Саюзу. Таму што калі паглядзець, у нас ёсць асобныя пахаванні, у якіх, у прынцыпе, пахавана прыкладна столькі ж чалавек, колькі зараз пражывае ў тых жа самых раёнах, дзе знаходзяцца гэтыя пахаванні. Гэта велізарныя лічбы. А калі ўзяць такія ўсе пахаванні сабраць, акажацца, што там пад зямлёю тых, хто змагаўся за гэты раён, тых, хто змагаўся за вызваленне гэтай зямлі, іх значна больш, чым зараз пражывае насельніцтва. І гэта ўсё адбіта ў нашай зямлі. І гэта ўсё увекавечана праз шматлікія помнікі, праз шматлікія брацкія магілы, якіх шмат. І праз тыя ж самыя абеліскі, якія стаяць. І тут
невялічкае, напэўна, лірычнае адступленне наконт гэтага. Абеліскі былой вайны — гэта наша святая памяць, а пад імі айчыны сыны, што ніколі болей не ўстануць, не падымуцца з-пад зямлі і на рукі дзяцей не падымуць. За радзіму яны ішлі, за радзіму ішлі загінуць. Адыходзіць час у небыццё, і ўсё змяняецца ў свеце. І яны нам захавалі жыццё. Ім аддзячым за гэта, бессмерце. Таму наш святы абавязак вось якраз перадаць гэта бессмерце і захаваць гэтыя помнікі, якія ёсць на нашай зямлі, а іх шмат. Таму што нават параўноўваючы з многімі рэгіёнамі Савецкага Саюза, там няма такой колькасці ваенных магіл, якая ёсць у нас. Беларусы, насельніцтва Беларусі, нашы страты, яны велізарнейшыя. Нават на фоне ўсіх народаў Еўропы, калі браць працэнтныя састаўляючыя. А улічваючы вось тых, хто змагаўся за вызваленне радзімы, хто загінуў тут, гэтыя лічбы ўвогуле жудасныя. Таму у нас у кожным раёне дзесяткі, сотні ваенных пахаванняў. І тых, хто там ляжыць, і тых, хто змагаўся за свабоду бацькаўшчыны. Таму вось гэтая праблема, пра якую варта казаць. Вось так. Ну, вельмі гучна, але як ёсць. Ёсць, але акрамя таго, што ў нас у савецкія часы было зроблена вельмі шмат і паўсталі сотні і тысячы манументаў, ёсць такія, к якім прыязджаюць вядома на ўсім Савецкім Саюзе, это і Хатынь, і прарыў, напрыклад, для Віцебшчыны. І курган славы, у любым выпадку ўсё роўна застаюцца пэўныя праблемы. І вот з такімі праблемамі мы сутыкнуліся, працуючы ў Віцебскім кадэцкім учылішчы. І тут бы я хацеў даць слова. Да, просто скажу коротко, што праблема вылілася, ніхто б не думаў, што мы просто з таго, што ўбачылі і хацелі проста спачатку напісаць артыкул, а потом аказалася, што праблема значна глыбейшая і больш грунтоўная. Спачатку мы з гэтай навуковай работы выступілі на абласным конкурсе Эўрыка, а потым і на рэспубліканскім. І там атрымалі першае месца. Аб гэтым я б хацеў прапанаваць колькі слоў выказацца вот чалавеку, які канкрэтна рабіў гэту... Старшаму віцэ-сержанту. Так. Чалавеку ў пагонах. Андрэй, калі ласка, вам слова. Дзякую. Усё на самой справе было нечакана. У нашай навучальнай установе у Віцебскім кадэцкім учылішчы ёсць краязнаўчы гурток, у якім я ўдзельнічаў. І у адным з паходаў мы знайшлі салдацкую магілу, на якой ёсць надпіс «Памяць павшым в баях за родзіну ад Грышанавай». Калі мы знайшлі гэту магілу, у нас узніклі пытанні, а хто у ёй пахаваны? Чаму магіла ўзведзена не дзяржавай, а прыватнай асобай? І чаму магіла не даглядаецца? Аказалася, што аб гэтым пахаванні не ведаюць ні ў сельскім савеце, ні ў ваенкамаце. І тым больш дрэннай звесткай для нас аказалася тое, што такая магіла не адна. Таму мы рашылі выявіць, што ж перашкаджае даць даніну памяці героям вайны, якія ёсць праблемы і перашкоды ў працэсе векавечання, таксама як гэтыя праблемы можна вырашыць. Гэта і стала нашымі мэтамі, то есть нашых даследаванняў. Для раскрыцця гэтых мэт мы паставілі наступныя задачы. Па-першае, гэта разгледзець гісторыю векавечання падзей вайны ў БССР і зрабіць параўнальны аналіз заканадаўства Беларусі і суседніх государств, дзяржаў у галіне ушанавання памяці падзей Другой сусветнай вайны. Па-другое, вызначыць праблемы і выявіць магчымыя шляхі іх вырашэння. А па-трэцяе, распрацаваць методыку вырашэння некаторых праблем на лакальным узроўні. Такім чынам, у выніку у нас получилась вельмі добрая навуковая праца, якая была адзначана першым месцам на рэспубліканскім конкурсе работ навуковага характара. І таксама гэта не адзінае дасягненне. У выніку працы намі была адкрыта інфармацыйная дошка ў пасёлкі Лужасна на месцы былога канцлагера. Таксама было напісана некалькі артыкулаў у мясцовым друку. Мы займаемся распаўсюдам інфармацыі аб тых аб'ектах, якія мы знаходзім. На ўсе выяўленыя намі аб'екты ў час працы аформлены інфармацыйныя лісты. Таксама вялікім дасягненнем я лічу тое, што з дапамогай майго настаўніка Півовара Мікола Васильевича, точнее, правильно сказаць, з маёй дапамогай, гэта праца Міколая Васильевича, быў створаны збор помнікаў і таксама захараненняў воінскіх і захараненняў ахвяр вайны Велікай Айчыннай. І туды ўходзяць тыя аб'екты, якія раней
не былі пад аховай дзяржавы, але зараз мы верым, што зусім скора ім будзе прыдан ахоўны статус. Ну, мы правильно зразумелі, што праблема была ў тым, што яны ніяк не былі улічаны гэтыя помнікі, нідзе ніхто пра іх не ведаў, і так склалася гістарычна. Так? Ну, дазвольце. Вось, хто з вас патлумачыць? Тут Міклай Васильевич. можна разам, і можам і Толькі Миколай не Васильевич, хорам. і Андрей, толькі не хорам. Ну так, може, я як навуковий керівник уже был, тому що Андрей випускник, і він поступає, і він вже скончив нашу навчальну установу, і зараз вже буде студентом, ну, куди поступить. Так ось проблема тут оказалася у тим, що у нас в Україні, коли в 1992 году было принято решение об утворении закона об увековеченні подій Великої Отчинної війни. Але закон так і не був прийнят. І всю справу увековечення зараз організовує і удокладняє указ президента 109, по яким, на жаль, як ні странно, ахові підлягають тільки воїнські поховання і поховання ахвяр війни. Все. Больше держава, ну, есть другий момент. Есть тыя помнікі, якія прыняты на ўлік у Міністэрства культуры як історико-культурныя каштоўнасці, яны таксама падлягаюць ахове, толькі ўжо по другой структуры, не по Міністэрству обороны, а Міністэрства культуры, але іх вельмі не шмат. Іх не больш за 1/4 ад тых, якія ўзведзены. Такім чынам, праблем сапраўды вельмі шмат выявілася, аказалася, што лозунг «ніхто не забыт, нішто не забыта» трошечку все-таки не зусім верны. Вялікай праблемы няма, все вырашальна. І мы сёння будзем размаўляць, как мы прапануем вырашыць этой праблемы, але першая праблема – это тое, што воінскія пахаванні і пахаванні ахвяр вайны яны ўзяты на ўлік. Правда, тоже не ўсе, іх можна выяўляць і шмат, і мы вот сваёй працы з Андреем выявілі 32 яшчэ пахаванні толькі ў Віцебскім раёне. Тыя, што не былі ўлічаны. Не ўлічаны, так. Прычым тут яны нельга казаць, што за імі не даглядаюць. Яны добра, как правильно сказать, добра упарадкованы, да. Туды ходзяць дзеці, там складаюць кветкі, там нават венкі бываюць ляжаць, але яны не ўзяты на ўлік. Тут праблема ёсць крыху юрыдычная, ўсё ж такі перарву, напэўна, таму што далёка не ўсе аб'екты можна юрыдычна і навукова, скажем так, з сучасных пазіцый абгрунтаваць як вайсковае пахаванне. Пра гэта, ў прынцыпе, казалі яшчэ пачынаючы з 50-х гадоў. Асабліва гэта датычыцца тых жа магіл партызан. Таму што зразумела, якая дакументацыя магла весціся ў партызанскіх атрадах. Часам вялася, але зноў людзі пайшлі на заданне, хтосьці памёр, яго пахавалі. Ці хавалі, маглі пахаваць увогуле родныя, закапаць на класічна на звычайных вясковых могілках, і потым самі родныя яшчэ ў савецкія часы паставілі помнік, што тут пахаваны партызан, там, дапусцім, імя па бацьку і прозвішча. Юрыдычна, калі зараз глядзець, як дакладна даказаць, што гэта партызан? Толькі ўспаміны тых людзей, але, прабачце, ўжо 75 год мы адзначаем з моманту, калі Беларусь была вызвалена. І вось узнікае пытанне, што калі будзе запыт у нацыянальны архіў, зразумела, які будзе адказ. Ён нідзе не лічыўся, гэты чалавек. Гэтага не улічваюцца тыя, хто перажыў вайну і хто пасля быў. Але тое ж самае датычыцца і многіх салдат, якія памёрлі падчас аперацыі, зразумела, што кожны год знаходзіць штосьці новае. І ёсць шмат прыкладаў, гэта не толькі Віцебскі раён, гэта ўся вобласць, уся рэспубліка, калі таксама мясцовыя маглі знайсці салдат, пахаваць, і пры гэтым яны зноў ж такі не ўлічваліся нідзе, яшчэ пачынаючы з той пары. А праблема існавала яшчэ нават з моманту, калі вось уся мемарыялізацыя Вялікай Отчиннай вайны пачыналася, і калі ўвекавечанне пачыналася, таму што гэта да таго якраз, што я казаў у пачатку. Адна справа, калі ўвекавечаннем займаліся, дапусцім, дзе-небудзь у тых рэгіёнах, дзе вайна, ў прынцыпе, доўга не трымалася, а другая справа вось у нас. Фронт паміж Лёзнай і Віцебскам стаяў больш 9 месяцаў. Тут усё просто павінна быць пакрыта магіламі, яно так і ёсць. І што мы маем? Мы маем тое, што пасля вайны тыя ж старшыні мясцовых сельсаветаў, мясцовай улады, яны ў першую чаргу чым займаліся? Яны займаліся ў першую чаргу ўсё ж такі аднаўленнем і вяртаннем да нармальнага жыцця. Таму што людзі яшчэ да 50-х гадоў жылі ў зямлянках. Зразумела, што было вельмі часта не да мёртвых, хаця і гэтаму надавалася ўвага, але ў гэты час
у многіх раёнах былі сотні магіл. І, напрыклад, з таго часу пачынаецца палітыка узбуйнення магіл. Ужо адразу з 46-47 пачынаюць эксгуміраваць рэшткі тых людзей, якія загінулі, і перавозіць іх, скажем так, у іншыя пахаванні, якія знаходзіліся ў буйных населеных пунктах. Але вельмі часта гэта магло адбывацца толькі на паперы, гэта задакументавана, пра гэта крычаць даследчыкі проста. І гэта зараз велізарная праблема. Напрыклад, калі праводзіцца маштабная работа тымі ж пошукавікамі, музеем героя Савецкага Саюза Міная Філіпавіча Шмірова і асабіста Ірыны Александровны Шишковай. Але праблема ў чым? Праблема ў тым, што, напрыклад, дакументы перапахаванняў захаваліся толькі ў асобных рэгіёнах. Вось у Полацкім раёне яны ёсць. У занальным архіве яны захаваліся. А дзесьці акты перапахаванняў проста былі ліквідаваны, таму што час іх захавання, як палічылі тыя, хто вёў дакументацыю, прайшоў. І ў выніку мы зараз нават не ведаем, дзе вось была магіла і куды гэты чалавек перапахаваны. Ёсць толькі пэўная верагоднасць. Таму, на вялікі жаль, мы ніколі, хутчэй за ўсё, мы ніколі не даведаемся, дзе многія вызвалителі, той, хто паў за свабоду бацькаўшчыны, дзе яны пахаваны на сённяшні дзень. І гэта сур'ёзнейшая праблема, але на вялікі жаль гэта ўжо наша рэчаіснасць і наша гісторыя. Ну, глядзіце, калі такі выпадак можа адбыцца, што чалавек выпадкова трапіў на нейкае пахаванне, якія яго павінны быць дзеянні? Павінны звярнуцца ў мясцовы орган улады. Перш чаргу гэта ці сельскі савет, але лепей это ў райвыканкам, там ёсць аддзел ідэалогіі, ёсць асобны чалавек, які займаецца менавіта, функцыі якога ўваходзіць увекавечанне. У іх шмат іншых функцый, яны шмат што робяць, поэтому, может быть, это не адразу будзе, і хутчэй за ўсё это даже будзе не адразу, бо мы, напрыклад, знайшлі 32 пахаванні і адправілі, і вот за паўгады толькі 3 з іх былі ўзяты на ўлік, первічны. Поэтому вот такой вот механизм адразу. І тут я адразу хацеў бы звярнуцца і да гледачоў і па ўсёй вобласці, таму што гэтыя пахаванні ёсць, іх вельмі шмат. І асабліва шмат пахаванняў захавалася яшчэ і не ўзята на ўлік ахвяр вайны. То, што называецца ахвяр вайны, у нас назвалі мірных жыхароў. Вельмі часта яны знаходзяцца на могілках, на грамадзянскіх. Адзін з нашых паходаў, Андрей, мы прыходзім у вёску Чырвоны двор, запытваемся пра помнік Великай Отчинной войны, а бабуля кажа так, а у меня ж тут вся семья пахавана. 18 человек в одной могиле. Они забиты были фашистами у лютым 43-го года. Их как смогли, их поховали просто в одну могилу. Можно ли лечить это? По указу 109, да, это пахаванне павінна быць узята на улік і ахоўвацца. А колькі такіх пахаванняў па ўсёй нашай вобласці? У кожнай вёсцы. Бо у нас іх асабіста пахаванняў ахвяр вайны амаль няма. Ёсць, но вельмі-вельмі не шмат. По Віцебскім раёне зарэстравана только одно. Это раней яго адносілі да Ноўкі, потым да Граднянаў, это то, што называецца урочышча Пяскі. Там быў нямецкі концлагер, потым туды свозілі яшчэ, расстрэльвалі патрыётаў. Там пастаўлены помнічык, курган насыпаны, але прозвішчаў невядома. І што рабіць, як рабіць, аб гэтым мы б хацелі пашырэй паказаць. Першую чаргу, это, канешне, проста выяўляць гэтыя магілы. Тэлефанаваць з гэтым у мясцовыя органы, лепей, канешне, людям зацікаўленым, я б вельмі рад бы. Мы, калі напісалі артыкул аб тым, што мы ствараем такі звод помнікаў, які хацім занесці не толькі пахаванні. Я так разумею, так, это мы уже постарались распрацаваць яго, да, некаторыя матэрыялы. Это, конечно, все толькі макет, бо сур'ёзная праца наперадзе, ён і будзе выдадзены. Тут чаму Андрей сказаў, што я яму дапамагаю, ці ён мне дапамагае. Справа ў тым, што гэтай справай зацікавіліся ў райвыканкаме, і было прынята рашэнне райвыканкама ад 16 лістапада 2018 года аб стварэнні такого збору, і мы яго стварылі. А потым гэтая ідэя прыйшлася да густу і ў вобласці, і на абласным савеце было прынята рашэнне стварыць такі звод помнікаў пахаванняў на ўсю вобласць. Не толькі пахаванняў, я тут усё ж такі. І помнікаў таксама далучуся, таму што ўжо агучвалася, у чым праблема. Праблема ў тым, што у нас ёсць тыя помнікі, якія зараз нідзе не ўлічаны. Гэта звычайна тыя помнікі, якія стаяць не на месцы пахавання. Гэта помнікі, якія ставіліся ў савецкі час, часцей за ўсё простыя, бетонныя, ставіліся мясцовымі органамі
ўлады з мэтай, напрыклад, увекавечыць жыхароў вёскі, якія пайшлі на фронт, ці вядомых ураджэнцаў гэтай вёскі. І прыкладаў было шмат, ставілі мемарыяльныя дошкі і гэтак далей. У савецкім заканадаўстве гэта ахоўвалася ўсё тагачасным законам аб помніках гісторыі і культуры. Але гэты закон у 92-м годзе быў адменены, у нас з'явіўся закон аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны, у якім карэнным чынам змяніўся падыход, прычым ён змяніўся ў першую чаргу пад уплывам сусветных тэндэнцый, калі мы ахоўваем ужо не помнік, мы ахоўваем спадчыну. Прычым спадчына больш шырокая катэгорыя, але спадчына павінна валодаць пэўнымі, скажам так, навуковымі, пэўнымі мастацкімі адметнасцямі, але многія помнікі, яны тыповыя, яны, скажам так, не аўтарскія і вялікімі адметнасцямі не валодаюць. Гэта проста спроба увекавечыць пэўную падзею ці пэўных людзей, не больш таго. І ў выніку пад новае заканадаўства паступова быў адменены стары спіс стары савецкі спіс, прычым ён яшчэ дзейнічаў да пачатку 2000-х, у 2002-2003 адмяняецца адпаведна былы дзяржаўны спіс помнікаў на ўзроўні рэспублікі і на ўзроўні рэгіянальным потым. І ў нас уводзіцца новы спіс, у які многія з гэтых помнікаў не патрапілі, таму што юрыдычна яны такімі зараз быць не могуць. Чвэрці, калі казаць было, помнікі Велікай Адчыны. Яны проста засталіся па-за законам. Тым не менш, зараз пэўныя магчымасці з'яўляюцца дзеля таго, каб іх увекавечыць, што даказвае вось і гэты звод помнікаў, таму што Віцебскі раён тут можа стаць першым, які гэта зробіць, а потым, па прыкладзе Віцебскага раёна, гэта, я думаю, павінны перахапіць усе астатнія раёны. Як хваля пойдзе проста. Ну, трэба стварыць прэцэдэнт. І трэба паказаць, як гэта можна зрабіць. Па адной простай прычыне. Юрыдычна падстаў у нас покуль няма. З аднаго боку, асобныя помнікі, ім можна надаць статус гісторыка-культурных каштоўнасцяў, адназначна. І Віцебскі раён, дзякуючы таму ж Мікалаю Васильевичу, зараз гэта па меншай меры пачаў рабіць. Ужо на савет вынесена 4 помнікі. Гэта дзецям Чмырова, гэта помнік Углоўскаму, прычым гэта аўтарскі твор Александра Гвоздзікава, гэта Віцебскія вароты, Заполле. Славутыя, таму што яны раней лічыліся, і гэта можна лічыць своеасаблівым такім выдатным прыкладам савецкай монументалістыкі. Яны заслугоўваюць таго, каб быць у спісе. Якраз вось гэтыя монументальныя аўтарскія работы. Плюс яшчэ помнік лётчыкам на 953. Але іх даглядаюць гэтыя помнікі? Ну, наколькі я ведаю, там з Углоўскім, здаецца, там нейкія праблемы зараз, што там... Не, усе помнікі адназначна даглядаюцца. Праблема толькі ў тым, што... Нема падстаў іх даглядаць. Гэта... У заканадаўстве няма... Проста жадання і праца мясцовых улад, але юрыдычна яны крыху вось выпадаюць. Адзінае, што зараз у сувязі з святкаваннем 75-й гадавіны вызвалення Беларусі і у сувязі з тым, што ў нас прымаюцца новыя нарматыўна-правовыя акты, у тым ліку ў межах рэалізацыі і таго ж 109-го указа, зараз юрыдычныя падставы пэўныя з'явіліся. У тым ліку правілы, якімі рэгламентуецца дагляд вайсковых пахаванняў, у іх з'яўляецца новая катэгорыя юрыдычная, якая, праўда, не пазначана, што гэта такое. Гэта помнікі вайсковай славы. Вось што гэта? Яно быццам бы з'яўляецца. Гэта добра. Тыя ж помнікі землякам, якія загінулі за свабоду бацькаўшчыны, ці, напрыклад, мемарыяльная дошка, ну, каму у нас у якасці прыклада. Ну, хаця б нават помнік Мінаю Філіпавічу Чмырову ў Віцебску. 2 помнікі, якія стаяць. Адзін для музея, адзін для школы. Яны нішто юрыдычна зараз. Тое ж самае помнік Веры Захаровны Харужай ля 31-й школы. Яны адназначна даглядаюцца і адназначна знаходзяцца ў добрым стане, але юрыдычна яны па-за законам. Цяпер, у прынцыпе, іх можна назваць помнікамі вайсковай славы юрыдычна. Але калі будзе стаяць помнік на месцы, напрыклад, спаленай вёскі, назваць яго помнікам вайсковай славы ці воінскай славы, ну, неяк... Не атрымаецца. Язык не павернецца, таму што не зусім правільна. Магіла ахвяр вайны, напрыклад. Тое ж самае. Мы ж не можам назваць. Там не воіны ляжаць, там ляжаць людзі, якіх спалілі фашысты і проста закінулі ў роў. І у нас не атрымаецца. Поэтому вот і ўзнікла гэта ідэя, каб асобна ўзяць і помнікі, і пахаванні, і
вот я уже как, вот, ну, как идею пропоную, не толькі помнікі і пахаванні, але яшчэ і какие-то месцы памятныя вайны. Вось, напрыклад, у нас у Бароніках, у Віцебскім раёне, ёсць дот нямецкі. Ён захаваўся, пад ім сотні савецкіх салдат, верагодна, загінулі, а ён у добрым стане. Чаму б яго таксама не ахоўваць? Гэта доказ таго, што так. з чым мы змагаліся, з якой Да. машынай. Таму што паглядзіце пад звіне, доты стаяць Вось, ля вось, паліклінікі, вось. потым вышэй, і, як аказалася, яшчэ вышэй у раёне гарадоўскіх вуліц таксама ёсць дот. Яны прастрэльваюцца. Вось На з станцыі гэтай Лосеў, сістэмай да. прыходзілася В змагацца. ідэале, дык нават мы пра гэта ніколі не думалі. Мы гулялі па лесе, я ў сваім дзяцінстве і бачыў гэтыя акопы. А вот прайшло 75 гадоў, яны ўжо заплываюць. То есть для нас это была звычайная рэч, а зараз дзеці ўжо, і дзякуй Богу, што не ведаюць, што такое вайна. Але я думаю, што нават какие-то вот месцы можна было б взяць пад мемарыяльную ахову, як месцы жорсткіх баёў, пад Капцямі, напрыклад, там, дзе быў прарыў, там какие-то, может, іх аднавіць. Там, Месцы это партызанскага Ну і так лагера. можна, калі праходзяць гэтыя трасы, таксама рабіць нейкія знакі, таму што як у Расіі, напрыклад, той ж Барадзіно, гэта паўсюль адзначана, там нарадзіўся той, тут адбылася нейкая вось так схватка гэтая, таму можна тое самае зрабіць і ў нас у Беларусі. Я так думаю, што мы зараз перарвемся, каб паглядзець яшчэ адзін цікавы музейны прадмет з Віцебскага абласнога краязнаўчага музея, а потым працягнем размову. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Мы працягваем далей нашу размову. Ну вось мы пра звод крыху сказалі ўжо, так, помнікаў воінскай славы. Што трэба рабіць, каб все было гэта грамотна зроблена? Ну, грамотна наконт тых жа правілаў, якія зараз зацверджаны пастановай Савета Міністраў, там мясцовым органам улады надаецца права праводзіць, нават не права, а абавязак праводзіць інвентарызацыю вайсковых пахаванняў, помнікаў воінскай славы. У прынцыпе, у рамках гэтай інвентарызацыі можна свабодна якраз вынікам гэтай інвентарызацыі можа стаць падобны звод, што ў прынцыпе і будзе ў Віцебскім раёне, таму што ён па сутнасці ўжо падрыхтаваны. Пры гэтым, праўда, трэба выпрацаваць пэўную сістэму тапалогіі. Вось пра што мы казалі. Ёсць вайсковыя пахаванні, яны 109 указам рэгулююцца. Ёсць тыя ж помнікі воінскай славы ці вайсковай славы. Гэта могуць быць помнікі тым жа удзельнікам Вялікай Адчыннай вайны, землякам, якія загінулі за свабоду бацькаўшчыны, вядомым удзельнікам Вялікай Адчыннай вайны, мемарыяльныя дошкі і іншыя падобныя аб'екты. Плюс ахвяры, месцы, дакладней памятныя месцы, звязаныя з Вялікай Адчыннай вайной. Гэта у тым ліку і месцы катавання, месцы, дзе знішчаліся патрыёты, якія змагаліся за вызваленне, месцы спаленых вёсак, месцы базіравання партызанскіх лагераў, месцы Радзіма героя. Радзіма героя і так далей. Таму што у савецкай навуцы была выпрацавана цэлая тыпалогія ўжо. І гэтай тыпалогіяй можна карыстацца. Ну і плюс яшчэ Мікола Васильевич вось прапануе месцы
месцы звязаныя дакладней як Ну, есть же, разумеете, у нас Те ж люди доты. неабыяковые, у нас есть люди, которые сами ставят помники. И по-рознаму это у них атрымліваецца. У Каптях есть, например, мясцовы ветэран, які на свае грошы ці там прыцягваючы фонды, ён зрабіў там 16, здаецца, помнікаў. Там яны вельмі розныя. Там ёсць і помнік Якаву Джугашвілі, які быў захоплены ў палон фашыстамі ў Лёзнінскім раёне. Там ёсць помнік Васілію Сталіну, который камандаваў дывізіяй, якая змагалася ў небе над Віцебскам. Там ёсць помнік розным людзям, і з боку гледжання Міністэрства культуры яны па-за законам таксама. Ці там помнік татарстанцам, якія загінулі у баях на Віцебшчыне. Ну, з імі таксама нешта трэба рабіць. Ці, напрыклад, у Навіках жанчына паставіла помнік на месцы, дзе загінуў, быў цяжка паранены ейны дзед, нават не свой дзед, а стрыечны дзед. Вось, але яна забяспечаны чалавек, там патрачаны $1000, там вельмі в добрай форме ўсё зроблена. У любым выпадку трэба што-то з імі рабіць. Ёсць асобная праблема, напрыклад, проблема з месцамі Халакоста. Ведаеце, Халакост гэта месца, дзе былі знішчаны жыхары яўрэйскай нацыянальнасці, які жылі у нас на Беларусі. І на тыя часы там чётка пісалася мірныя жыхары, бо іх нацыянальнасць ніхто не ўлічваў. Расстрэльвалі і яўрэяў, і рускіх, і беларусаў. Вось. А зараз і прыязджаюць сваякі, ці там ужо далёкія сваякі, і яны хочуць канкрэтна паставіць і адзначыць месца сваім знакам. Так, напрыклад, у Яновічах яны паставілі, побач стаіць знак савецкі яшчэ там 50-е гады, яны паставілі там гранітны з мінорай, з Маген Давідам на іўрыце, на беларускай мове. То есть яны з боку гледжання зноў жа Міністэрства культуры, яны не ўлічаны, яны па-за законам, але іх надо браць нейкім чынам на ўлік. І хочам гэта, не хочам, час пройдзе, зменяцца ўлады, людзі зменяцца 20-50 гадоў, і трэба, каб какой-то закон или там нейкі заканадаўчы акт, ён звёў іх у такі вот звод. Поэтому ўзнікла такая ідэя стварыць звод, таму што гэта нам прасцей. Можна вярнуцца к прапанове 92-го года і стварыць закон аб ахове спадчыны Вялікай Адчыннай вайны. Такі закон ёсць на Ўкраіне. І ён працуе. Ну, ён вельмі нагадвае наш 109 указ. Адзінае адрозненне ў тым, што у нас у 109-м гэта вайсковыя пахаванні і пахаванні ахвяраў вайны, прычым не толькі Вялікай Адчыннай, таму што ён распаўсюджваецца на ўсе вайсковыя пахаванні. Першая сусветная, афганская вайна там, да. І далей капаць углыб, але наколькі гэта магчыма. Але вось помнікі, памятныя мясціны, яны там не прысутнічаюць. Ва ўкраіне прапісана у сферы рэгулявання там якраз воінскія пахаванні ахвяраў вайны, наколькі зараз памятаю. Будынкі, помнікі, нават памятныя мясціны. Вось тое, што і туды і доты можна ўключыць, і што заўгодна. У прынцыпе, усе помнікі. Гэта, па сутнасці, можна стварыць новы закон ці рэдагаваць 109 указ, пашырыўшы яго. Ёсць іншыя магчымасці. Можна сапраўды які-небудзь асобны нарматыўны правовы акт, але ў прынцыпе можна і на ўзроўні мясцовых органаў улады, але толькі гэта крыху паніжае статус. Але тым не менш такая магчымасць ёсць, што паказвае вось тая работа, якая праводзіцца ў Віцебскім раёне, таму што калі па сутнасці стварыць падобны варыянт сторонак звода гэта, да. На сторонце короткая информация, фотоздымок, в идеале еще частка карты, але это не зусім зручно. То есть карта вялікая ёсць, она на вокладцы или там разгорнутым. Ну и зараз, конечно, GPS кропка, потому что зараз мы ведаем, а ёсць такие месцы далёкія, где мы просто не сможем, зараз еще можем, а была такая вёска Баркова, я туда еще ездил в 90-е годы, зараз я уже знайсці не могу. Потому что разорали дороги, посадили елочки, хвойки, и где той помник, як его знайсці. Ну а зараз сучасне. Плюс к тому вот этой вот зараз QR-код, і він вельмі допомагає інформацію вялікую, яка сюди в книжку може не войти, але размістити її на особній сторонці. В ідеалі я би хотів думати, що ми на кожну могилу можемо ще розмістити воїнське поховання з прозвищами, той, що робиться по книзі пам'ять електронної у нас у районі України. Вось таким вот мне это бачыцца. Прабачце, каб зрабіць адно з гэтых мест так
у двукосці, скажу, легалізаваць, так, вось нейкае пахаванне ці нейкі помнік, абавязкова вось трэба праводзіць нейкую даследчую працу ці сведкаў відавочцаў дастаткова будзе, каб, ну вось казала бабуля, так, што 18 чалавек тут пахавана, і ўсё гэтага Ну, хопіць? гэта таксама трэба задакументаваць, Ну, таму што в идеале трэба документ, вот, который бы подтвердил и находится в архиве. На жаль, по Витебском районе таких документов амаль нема. Вот пошанцевала усходней частки Витебского района, который был Сурожским районом, из Москвы, прислали на CD-диске алічбаваныя документы надзвычайнай камісіі, і там вельмі шмат. І вот вядомы наш пошукавік Витебского района, это Морозов Вячеслав Николаевич, который, хотел сказать, герой Беларуси, человек года Витебшчыны, он за гэтую справу ён атрымаў. Вось у яго цудоўна гэта распрацавана, і у яго ўсе документы ёсць. А вот та частка, дзе мы живем, на жаль, таких документаў нема. Но тут можна звяртацца, і кніга памяць такую подставу даецца. Калі ён занесены ў кнігу памяць, это ёсць. Але, на жаль, вот вядомы наш доктар ветэрынарных навук Сакалоў, ён казаў, што ў дзяцінстве ён бачыў, дзе здраднік застрэліў партызана. Ён добра памятаю, што ў яго быў камсамольскі білет на імя Алёхіна Васіля Івановича. У яго быў рэвальвер, ён забіў, і ён гэты дакумент захаваў. І потым, калі стаў дарослым, 60-е гады, ён перапахаваў. Ён разам з групай прыехаў, яны паставілі помнік, яны пасхавалі іх на хайцоўскіх могілках. А зараз няма падставы яго забраць на ўлік, таму што запыталіся ў архіў нацыянальны, так? А там прысталі адказ, а такого партызана не было. А ён не быў у спісах, таму што ён не паспеў, это 42-й год. Это ж спісы ж потом составляліся ўжо 45-м, 46-м, там 20-годдзю. І вось атрымаецца, што чалавек ёсць і герой загінуў вот за нашу радзіму. А подстав и нема в списах, что называется, не значится, да. Помнік ёсць, правда, шыльдачкі уже нема ніякай. Вось, таким чином, да, проблем шмат. Ну, будем их решать, это ўсё. Ну, мы вырашаць. Андрей у нас там сядзіць ціхенька. Андрей, як вы ці збіраецеся далей працягваць вось гэтую пошукавую працу? Не контактовать с Миколаем Васильевичем, мы уже доведались, то, что поступать вы будете в академию. Не будем казать. Не скажем, все, не скажем, куды, все. Поступать и все, да. А ці будете падтрымліваць неяк сувязь? Пакуль, на жаль, весь час уходзе якраз на падрыхтоўку до поступлення, усе думкі об этом, чамусьці. Але я... Чамусьці, тут зразумела, чаму. Спадзяюся, што да, контакты з Миколаем Васильевичем я буду падтрымліваць, і мне вельмі цікава гэтая справа. І спадзяюся, што ўжо без мяне, але у яго будуць вельмі цікавыя і вялікія вынікі. Ну і там, дзе вы будзеце навучацца, таксама можаце надаць штуршок. Можаце знайсці аднадумцаў і там працягваць далей працу такую ж. Працягваць у якасці эксперта. Так, у камандзіроўку. Могу только отказать, что за Андрея, может быть, что план у нас есть. Мы же только одну шильду повесили на месте концлагеря у Лужесна. А есть такой же самый план повесить такую шильду на месте былого концлагеря у вёсцы Бараўляны. Это вот, когда вы едете на Доўжа, на озеро Сосна, на это цудоўное озеро, то там вот с правого боку, проезжаючи Бараўляны, стоит поштовая станция. Вот там был концлагерь. Мы не можем сказать, сколько там человек загинуло, и самого пахавання уже нема, бо там было болото за гэтым домом, и туда просто выкидывали загінуўшых чырвонаармейцаў. Але там нейкі крыж поставить, и, может быть, валун з шыльдай, мы гэта зробім. И с той магілы, з якой у нас все пачыналася, каля вёскі Мазалова, мы уже дамовіліся з дырэктарам, он вельмі добра да гэта ставіцца, мы там поставім і агароджу, і добрапрадкуем, там мясцовая школа нарэшце там вычысцілі, але трэба працягваць. І просто будзем працягваць шмат, бо куды не прыедзь, заўжды нешта знойдзеш. Ну, я думаю, што тут можна таксама звяртацца да інтэрнэту, каб збіраць нейкія сродкі на гэта. Ну, галоўнае ўсё ж такі, каб вось гэта было задакументавана, аб'яднана ў пэўным дакуменце, таму што Миколай Васильевич непасрэдна як дэпутат раённага савета выступаў у сакавіку на паседжанні абласнога савета дэпутатаў. Гэтая праблема адназначна была падтрымана дэпутатамі абласнога савета, і ў прынцыпе пытанне было ўключана ў агульную пастанову і пастаўлена задача такія ж па ўзоры Віцебскага раёна, такія ж зводы ствараць іншым. Але вось спачатку ўсё ж такі трэба давесці да канца прэцэдэнт першы, каб быў узор і каб гэтая сістэма
працавала, тому што заканадаўства, на мой погляд, мяняць трэба. Там ёсць шмат пытанняў, якія б хацелася ўдакладніць, і каб сістэма працавала больш эфектыўна. Але гэта даволі працяглы працэс. І дзеля таго, каб гэты працэс не спыняўся, дзеля таго, каб вось тая праца, якая вядзецца краязнаўцамі на месцах і ўсімі аматарамі даўніны, каб гэта аб'ядноўвалася і разам з мясцовымі органамі ўлады давала пэўны эфект. Вось звод помнікаў, як ён называецца, воінскай славы, памятных месцаў войскіх пахаванняў, пахаванняў ахвяр вайны, гэта найбольш ідэальны варыянт, які ў прынцыпе юрыдычна замацаваны. Ёсць на што адштурхоўвацца, такі артыкул ёсць. Хаця і заканадаўства змяняць, на мой погляд, таксама трэба, таму што ў нас ёсць, напрыклад, як ні дзіўна, двайны ўлік асобных помнікаў. Адны ўлічваюцца гісторыка-культурныя каштоўнасці, адначасова з'яўляюцца вайсковым пахаваннем. У мяне заўсёды пытанне маральнае, а чаму адны барацьбіты за свабоду бацькаўшчыны з'яўляюцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю, а іншыя не. Яны аднолькава загінулі дзеля таго, каб сёння над намі была мірная неба. Таму усім надаць статус гісторыка-культурнай каштоўнасці гэта дорага, улічваючы тыя нюансы, якія ёсць адносна захавання гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Таму, на мой погляд, ім увогуле патрэбен асобны статус. І такая юрыдычная магчымасць таксама ёсць, але в такім разе іх трэба пазбаўляць статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці. Я думаю, што усе раённыя райвыканкамы мяне ў гэтым падтрымаюць, таму што насамрэч гэта дорага. Любыя работы павінны праводзіцца, напрыклад, праз Міністэрства культуры з прыцягненнем атэставанага спецыяліста. А гэта ўжо таксама дадатковыя грошы, тыя грошы, якія маглі пайсці выключна на увекавечанне памяці і на выданне, напрыклад, такога звода. А ў іншых абласцях такая ж сітуацыя больш-менш? Ну, дзе няма дакументаў, не захаваліся ў архівах, тое ж самае адбываецца? Абсолютно. Абсолютно. І такая ж праца больш-менш там праводзіцца? Да вот на дзіва, чаму-то так атрымалася, што ў нас это першае. Ну, такога можа дзесьці і праводзіцца, але праз сродкі масавай інфармацыі гэтага яшчэ інфармацыю мы такую не чулі. Ну, можа, зараз хто-небудзь паглядзіць. Трэба краязнаўчая канферэнцыя. Не, менавіта не краязнаўчая. Краязнаўчая канферэнцыя, гэта мы з вами паразмаўляем, і ўсе гэта, а вот калі гэта будзе на заканадаўчым узроўні прынята. Не, ну хаця б прыклад, зноў ж такі патрэбен прэцэдэнт, той прэцэдэнт, які прагучыць. Каб па прыкладзе пачалі дзейнічаць іншыя, таму што Вось якія шляхі па прынцыпе, каб паглядзелі, і якія вось у Мікалая Васильевича, можа, як у большага практыка, так, які гэтым займаецца, якія шляхі вось вырашэння гэтых праблем? Ужо ёсць нейкія думкі? Ну, повторюся еще раз то, что сказал Денис Валерьевич. По-перше, это трэба правесці інвентарызацыю, паглядзець, якія помнікі захаваліся, якія ўжо прыйшлі ў негоднасць, іх не дай бог, але ну всякое ж бывает. Напрыклад, у нас каля Вярхоўя на павароце на Сушова стаяў цудоўны помнік першай віцебскай партызанскай брыгадзе, але была аварія моцная, яго просто знесла. Яго ніхто больш не аднаўляў, потому што няма падставы. Ён не з'яўляўся гісторыка-культурнай каштоўнасцю. А калі мы прымем іх все на ахову, тады хоч не хоча, трэба аднаўляць. Грубо кажучы, п'яны трактарыст калісьці у Варонах зламіў помнік 812 году, а ён з'яўляўся гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Усё аднавілі ў тым выглядзе, якім быў. А зараз такого, ну, вот па існуючай сітуацыі, на жаль, няма. Так вот, вельмі вялікае спадзяванне на тое, што это будзе. Значит, першае, это правесці інвентарызацыю. Заадно правесці выяўленне новых, ну, точнее, не новых, старых, тых, якія мы не ведалі. Вот я, калі пачынаў, я думаў, у нас, ну, одна-две. Оказалось, 32. Ну, это толькі тых, которых мы падалі. І ще знайшлі 4. Прычым яны, в основным, даже уже былі на падаховай. Там, напрыклад, у Лёдцах магіла чыгуначнікаў, якія загінулі 8 ліпеня 41 года пад нямецкай бамбёжкай. Іх пахавалі, іх в 90-м годзе ім надалі статус. Зараз пра іх ніхто не ведае. І першае – это інвентарызацыя, другое – это довыяўленне, а трэцяе – это вот такая вот фіксацыя, зрабіць такой вот звод, там, ведамасць такую, каб было улічана, як ён называецца, дзе ён знаходіцца, нават GPS, этот вот там кропка, QR-код. То есть основание, чему мы его берем. А их основание их вельми просто взять. Они все были помниками. Взять старый звод помников истории культуры для большасці и включить на этой подставе. И тут не треба некие там специалисты, які приедут з Минска и скажут, давайте нам гроши. Я ввогуле лічу, что такая дурноватая ситуация, когда держава сама себе будет платить гроши. Ну, тут питание возникает, что робить с помниками новыми. Но, як правило, яны все-таки ставятся на досыць высокім узроўні. Трэцяе – гэта прыняць пастановы.
Ні, тут Ні, не на вони уліку. не Тут беруть є на уліку, якраз на ось жаль. приклади, коли люди самі самовольно ставлять, і в принципі по постанові 1372 2007 года юридично вони порушають процедуру встановлення помників. І юридично нема... Штрафувати треба, коли так уж по-серйозному. Там в ogóle помник юридично треба зносити. Ось у чому проблема. Але тут виникає моральне питання. Як гэта потым нават будзе пададзена ў сродках масавай інфармацыі. Таму механізму легалізаваць таксама няма. Вось сітуацыя дзіўная. Таму што з аднаго боку людзі ставяць помнікі не таму, што яны такія дрэнныя вырашылі парушыць законадаўства, а таму што Іншого шляху няма. не, шлях ёсць, але можа яны не задаюцца гэтым пытаннем, каб Паспрабуйце вы праз міністэрства культуры дабіцца не, ўсё просто, ўсё Да? працуе сістэма ёсць і савет абласны, які Совет займаецца областный. гэтым. Всего лишь 3 месяца и золотой ключик наш, да? А коли человек из Москвы приехал, хочет своему деду поставить помник, у него 3 месяца нема. А хоча за все не 3 месяца будет ему на узгоднение, а больше. Но Менш, значна менш, Менш? магу заверыць адназначна. ну да, вот нам же шильду удалось Пытанне поставить. толькі ў тым, што шыльда гэта адно, шыльда гэта не твор манументальнага мастацтва, але тут пэўныя нюансы ёсць. Дзеду можна ставіць і так, калі гаворка пра родзічаў, калі гэта помнік усталёўваецца за сродкі непасрэдна саміх родзічаў. Ну, будзем спадзявацца, што зараз нашы тэлегледачы ведаюць, што ёсць працэдуры, ёсць шлях, і хто жадае нешта зрабіць, вось гэтыя людзі, якія могуць дапамагчы на першым нават этапе. Карацей, для афармлення усяго гэта Зразумела. да Дзяніса Валерьевича, а вось Для калі па пошуку, пошукавай даследавання. працы, да следчай працы, гэта да Мікалая Васильевича тады ўжо звяртацца. Ну, вельмі бы хацеў вот звярнуцца, калі ёсць такія людзі, которые вот просто выявілі, ведаюць такія вот пахаванні, которые, на жаль, зараз невядомы. Тэлефануйце, абавязкова пастараемся хаця б па тэлефоне звязацца і включіць іх. А уж там з выездам на месца это уже па магчымасці. Ну, лепей зараз больш, чым яны просто перастануць існаваць. Был прэцэдэнт, да, вёска Павловича, Радзіма, герой Савецкага Союза Даўбешкіна. Яе ўключілі ў гарадскую мяжу Віцебска, ее знеслі вёску, і разам з ёй знеслі помнік невядомаму салдату. На жаль, я не могу сказать докладно, было захаванне или нет. Здаецца, Пахаванне, якое было, ну, ля вёскі Павловича афіцыйна перанесена і прапахавана на 5-м полку. Не на 5-м полку, а у канцы вуліцы Цітова, на вайсковых могілках. Там усё па законе. Ну, тады цудоўна. Вось. Дзякуй за расповед, што ўздымаюцца такія праблемы, і калі ёсць такі дыялог. А можна ну, ще 30 буквально секунд. Добра. Нумар тэлефона. Яшчэ адзін нумар, не з нумаром тэлефона. Мясцовая ўлада не вельмі любіць вот гэтую справу, таму што мы просто павялічваем колькасць іх працы. Я іх разумею добра. Асабліва не любяць, но ёсць такія месцы. Вот бабуля кажа, вот тут быў пахаваны партызан или там салдат. Але прыязджалі пошукавікі, зрабілі шурфы, нема там пахавання. Што такое? А может быть, яна памылілася, бо ландшафт за гэтыя гады значна памяняўся. Поэтому ён можа дзе-то ляжыць 2 метра ад гэтага месца. І што рабіць? Я лічу, это маё меркаванне, іх все роўна трэба нейкім чынам на заметачку ставіць, бо пройдзе 50 гадоў. Можа быць, біўрадары будуць такія, як сотавыя тэлефоны зараз. Можа будзе створана база дадзеных ДНК, і мы можам даведацца, чый там дзед ляжыць. Ну, уже прадзед можа ляжаць будзе. Поэтому хай і такія нават месцы, яны таксама бяруцца на ўлік. Уже можа быць не па пастанове, а ў асобнай катэгорыі. Месцы, якія вядомы, але не выяўлены дакладна. Кітайцы зараз не робяць археалагічных раскопак. Яны зрабілі мараторый, таму што па сучасных тэхналогіях яны лічаць, што мы больш згубім, чым мы атрымаем праз 50 гадоў, ну там 40 гадоў, не ведаю сколькі. Все, што я хацеў яшчэ дакладаць. Добра, праца, а маральнае пытанне ўсё роўна павінна заставацца. Дзякуй, поспехаў у даследчай працы, у заканадаўчай вырашэнні ўсіх гэтых праблем. Мы будзем спадзявацца, што агулам у паступленні поспехаў. Так, а ўсяго вам добрага. Ну і нам засталося толькі яшчэ з вамі паглядзець, хто трапіў у тэлек да Александра Карэнмана. Всем привет, ребята! Вот недавно взял в кредит солнечные очки, могу себе позволить. Сегодня решил задать вопрос жителям нашего города, как они относятся к кредитам. Погнали! Честно сказать, не могу ответить. Потому что... Беру, потому что только с армии пришел. Правильно. Вы знаете, некоторые просто люди говорят, вот буду, не знаю, в нищете,
без еды, без воды, но в долг или кредит не возьму. У вас такое же отношение или вы как-то к этому попроще относитесь? Нет, я попроще к этому отношусь. Ну, просто пока что не доводилось кредиты брать. А была такая вообще мысль, вот взять на что-то большое кредит, там, взять в кредит там, автомобиль или... Нет, пока что не Надо возникло. на работу Не устраиваться. возникло. Да, пока что еще нужно устроиться. Ну, вы знаете, в свое время можно было и положительно отнесться. Ну, сейчас что-то так Побаиваетесь? побаиваемся, да. Что потом уже не получится отдать или... Ну, в смысле, что вот не постоянная работа есть. То есть, если есть уверенность в работе, тогда кредит это хорошо. Это хорошо. А если так, лучше не рисковать. А вам приходилось раньше брать кредит на что-то большое? Да. На что? Приходилось брать на покупку машины стиральной. Ну я думал такой, О, стирать. нет. Ну справились же. Ну, справились, пока работала. Слава богу. Работала, пенсия. Скажите, как вы относитесь к кредитам? Стоит их вообще брать? Ваше мнение? Если нужно, то стоит. А нет такого, что лучше уж оставаться без того, на что берешь кредит, лучше уж оставаться без денег, как-то справляться, но не брать? Ну, может быть, да, так лучше. Ну, скорее всего, так лучше. Вы как вообще в своей жизни когда-нибудь брали кредит? Да, конечно. На что? Много раз. Я брал на покупку компьютера, брал. На что-то еще я брал. Ну, И нормально. И потихонечку отдавали. в Круто. течение года там или 3 лет. То есть вас эта история никак не испугнула, не Нет, нормально. Круто. Ну, смотря под какую цель. А какие бывают? Ну, бывают цели жизненно необходимые, вы имеете в виду? Конечно. Нет, смотрите, кредит как инструмент вообще вещь хорошая, если уметь грамотно пользоваться. То есть, если человек берет там под развитие бизнеса, да, то это, наверное, польза. Да, если он просчитал все, и он, в принципе, с этого получит деньги. А если человек берет, знаю, под iPhone, который он не может себе позволить зарплату, это вещь плохая. Когда ты делаешь то, что как бы тебе, в принципе, по твоему уровню жизни не совсем позволительно, и ты не решил... можешь себе что позволить, да. То есть, а если ты можешь себе позволить, допустим, взять Ну, например, мебель. Вот, допустим, ты хочешь себе мебель, да, купить, и тебе хорошие условия кредита дают. Тем более, когда негде спать. Нет, ну, даже не так. Вот хорошие условия кредита. Ты, в принципе, по зарплате позволяешь себе, но если есть такие условия, зачем платить сразу? Я не беру кредит. Ни разу не брали. Ну, брала, было время, но сейчас нет. И как, нормально все прошло тогда? Все проходило, вовремя оплачивала, все, но сейчас я не беру. На что брали? Помните? Помню. Я в кредит брала стиральную машину, брала в кредит. Слушайте, это популярно. Я спрашиваю у многих людей. Мебель брала полностью, все, и кухню, и прихожую. Когда я вот в квартиру переезжала в однокомнатную, тоже брала в кредит. Ну, как-то тогда я и работала, и на пенсии было денег. Как бы хватало, я все вовремя оплачивала. Как вы относитесь к кредитам? Плохо. А почему? Не знаю. Слово плохое, да? Да. Но сами никогда не брали ничего в кредит? Отвратительно. Почему? Потому что всегда должен кому-то должен. Лучше, Лучше до последнего, так сказать, держаться, но... на плаву экономить, но не брать кредит. Приходилось ли вам брать? Нет. Еще ни разу? Ни разу. А мысли посещали взять, например, там автомобиль или квартиру, либо что-то большое? Конечно, мысли были такие, но сразу как бы... Какие-то находить. Да, лучше потерплю, лучше заработаю и сразу. Да, совершенно. Спасибо за мнение, хорошего дня. Ну, друзья, очки хорошие, от солнца защищают. Вы видели, я даже иногда в них снимаю передачу теперь. Ну а что, мне жмуриться вот так ходить, что ли? Это, понимаете ли, жизненно необходимая деталь моего имиджа. Потому что если я буду жмуриться по телевидению, то кто же со мной будет общаться? Ну вот подходит к вам человек: здравствуйте, здравствуйте. Ну, кто будет с ним общаться? Поэтому вот решил кредитоваться. Ну, я думаю, что за год отработаю. На сегодня все. Пока. Нам застаецца толькі павіншаваць усіх жыхароў Віцебска, ды і ўсёй Беларусі 75-й гадавіны вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Ну і напрыканцы наш музычны нумар. Усім жадаем нясумнага і мірнага вечара і пакуль. Усяго добрага. Thank you.